благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас Молитва святого Бернарда. Памятай, о найсвятейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае, цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнённы да цябе ў Панна над паннамі і маці нашай імкнуся. Да цябе прыходжу, перад табою грэшны плачучы стаю. У маці слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амен. Таямницу сакрамента усхваляйма шчыра ўсе, траціць моц старої права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святла веры прынясе. Богу вечнага Тройцы, прославление хвала, и Отцу и Сыну наса, Творцу вечнага життя, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Будь Бог прославленный, хай славится имя Его святое, хай будет прославленный Иисус Христос, справный Бог и человек собравный, хай будет узвеличено имя Христово, хай будет прославлено Найсвятейшая языца Иисуса, хай будет прославлена найдорожейшая кровь Иисуса, хай будет узвеличенный Иисус Христос у найсвятейшем сакраменте, хай будет прославленный Дух Святый Утешитель, хай буде ушанована найсвятейшая Панна Мария, хай буде ушанована її святої безоганної зачаття, хай буде ушанована повної хвали її у небо взяті, хай буде ушанована ім'я Марії Панни і Маті, хай буде ушанований святий Юсаф, її пречистий обранник, хай славиться Бог у своїх анёлах і всіх святих. Амин. Будь завсёдный похваленный,
Будься всюди похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будься всюди похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, интенция этой святой мши просим опеки Найсвятейшей Панны Марии, Божьей ласки, здоровья для новонародженого Николь, даров Духа Святого для лекаров. Просим так само вечный супокой для Владимира, Леокадии, Федора, Зинаиды, Виктора, Сергея, Василько, Бернарда, Чеслава, Франца, Паула, Юнцевич и всех померлых семьи Василько и Юнцевич. Молимся за померлого Леонарда Чуйко, всех померлых семьи Чуйко. Молимся за померлую Марию Дощечка, 3 года после смерти, и Александра Чиванчук. Блаженные, перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли зложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутнему. Усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня. Нехай измилуется над нами Бог Усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле
Помолимся. Всемогутный Боже, ученик Бога эти радостные дни, мы всем сердцем прославляли у воскреслого Збавцу. Нехай пасхальная таємниця, яку ми тепер ушановуємо, завсёды проявляється во всіх наших учинках і справах. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги «Діїв апостолів». У тие дні Філіп прийшов в Самарійський город і обвящав там Христа, а люди згодно слухали, що казав Філіп, чуючи і бачачи вчинені їм цуди, бо з многих опантаних виходили з великим криком нечистые духи, і шмат спаралізованих і кульгавих було оздоровлено, і була велика радость у гэтым городі. Калі ж апостолы в Єрусалиме почули, що Самарія прийняла Слово Божие, послали до іх Петра і Яна, якія, прийшовши, помолилися за їх, каб яны прийняли Духа Святого, тому що ён яшчэ не сыходзіў ні на кого з іх, бо яны былі толькі ахрышчаны ў імя Пана Езуса. Тады апостолы ўсклалі на іх руки, і яны прыняли Духа Святого. Это Слово Божие. Воскликни Богу вся земля, воскликни Богу вся земля, воскликни Богу вся земля, спевайте про славу Ягоного ім'я, прославляйте Яго хвалу. Скажите Богу, якія грозные справы Твои. Воскликни Богу вся земля, няхай поклонится Тебе вся земля и спевает Тебе, няхай прославляет имя Твое. Придите и убачьте справы Бога, грозные справы Его над сынами человечими. Воскликни Богу вся земля, и Он змянил море у сушу, пешу перейшли раку, там радовались у им, и Он володарить у своей моцы навеки. Воскликни Богу вся земля, у всех, кто боится Бога, придите и послухайте. Я расскажу вам, что Он учинил для моей души. Благословленный Бог, який не откинул моей молитвы и не позбавил меня милосердности своей. Воскликни Богу вся земля. Читання книги першого послання святого апостола Петра. Умиловане, Христа Пана святіться у серцях ваших, будьте завсёды готовими дать отказ кожному, хто потребує від вас слова про вашу надію. Але робіте гэта лагодна, з боязю Божией і добрым сумленнем, каб у тым, за што
абгаворваюць вас як злачынцаў. Былі асаромленыя тыя, хто раніць ваше добрае жыццё ў Хрысце, бо лепей, калі ў гэтым воля Божая цярпець за добрыя ўчынкі, чым за благія. Бо і Христос аднойчы пацярпеў за грахі, справядлівыя і за несправядлівых, каб прывесці вас да Бога, забіты ў целе, але ажыўлены ў духу. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Хто любить мяне, той захоўвае слово маё, кажа Пан, і полюбіць таго Отец мой, і прыйдзем да яго. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Калі любіце мяне, будете захоўваць мае запаведзі. І я папрашу Айца і дасць вам іншага суцяшальніка, каб быў з вами навекі, Духа праўды, якога свет не можа прыняць, таму што не бачыць яго і не ведае. А вы яго ведаеце, бо ён з вами ёсць і ў вас будзе. Не пакіну вас сіротамі, прыйду да вас, яшчэ крыху, і свет ужо не ўбачыць мяне. Вы ж бачыце мяне, бо я жыву, і вы жыць будзеце. У той дзень спазнаеце, што я ў Айцу маім, і вы ўва мне, і я ў вас. Хто мае запаведзі мае і захоўвае іх, той любіць мяне. А хто любіць мяне, таго палюбіць Айцец мой, і я палюблю яго і аб'яўлюся яму». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядьте, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Сегодня у эту неделю Христос нам открывает поволі, крок за кроком, таємницю Духа Святого. Першее, что мы чуем от Христа, что Ён: «Я попрошу Айца и дасть вам іншого сучашальника, каб быў з вами навеки, Духа правды, якога свет не може прийняти, тому що не бачить його і не ведає». Предвіщає приход Духа Святого. Бачимо: «Попрошу Айца і дасть вам іншого сучашальника». У гэтым выпадку мы назираем великую Божию таємницю з послання Духа Святого, зыходжання Духа Святого, які ад Айца походить, по просьбе Сына походить. То есть бачим, что Айцец з'является крыніцаю Духа Святого, але Сын Божий, і мы неодноразово это бачим у Євангелії, де Христос говорить, Сын Божий так само з'являється тим, хто посилає Духа Святого. Тим, хто посилає Духа Святого, це вельми важно, бо він якби проходить праз Сина Божого, поэтому мы говорим, что от Айца и Сына походить. То есть менавіта Дух Святий, криниця якого з'являється Бог Айцец, походить так само і з Сина, бо Син Божий посилає його, дихнув на їх і каже: «Прийміть Духа Святого».
Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім затрымаеце, на тым будуць затрыманыя. Чаму я гэта вам сёння хацеў сказаць і падкрэсліць? Напэўна, не толькі для таго, каб мы разумелі, але каб мы ведалі, што як і адкуль Дух Святы бярэцца, і што такое, хто такі Дух Святы. Можам сказаць, што не можам, бо хто, бо мы гаворым у імя Айца і Сына і Духа Святога. Бог у Троіцы адзін і трэця асоба Найсвяцейшай Троіцы, не нейкая там ніжэйшая асоба ці вышэйшая, але нароўні, якая з Айца і Сына паходзіць, ад Айца і Сына, як Айцу і Сыну належыць пакланенне і хвала, і які прамаўляў праз прарокаў, бо Дух Божы прамаўляў праз прарокаў. Дух Святы скіроўвае Божае Слова. Дух Божы узносіўся над водамі на пачатку і ад пачатку стварэння сусвету. Таму сёння як бы Христос дае нам магчымасць зразумець, што Ён не пакідае, што мы павінны прагнуць. Бачым, у дзеяннях святых апосталаў маліліся, але тыя вернікі не пазналі яшчэ Духа Божага, былі пасланыя апосталы, каб мадліліся над імі. Это вялікая таямніца сакраменту, мы гаворым бежмавання альбо канфірмацыі, узмацнення, канфірмары, узмацнення у веры вучняў, то есть прыходзілі апосталы, поэтому калі сакрамент бежмавання адбываецца, мы клічам біскупа, які моліцца над намі, які з'яўляецца намеснікам апосталаў, які моліцца над намі, які просіць, каб у нас зышоў Дух Святы, і каб мы былі таксама, каб Ён быў унутры нас, не толькі знешне, унутры. Не пакіну, вы бачыце мяне, бо я жыву, і вы будзеце жыць. У той дзень спазнаеце, што я ў Айцу маім, а вы ва мне, і я ў вас. Бачым, мы спазнаем тады да канца гэтую вялікую таямніцу прабывання Хрыста ў нас. Калі Дух Святы сыдзе, калі Дух Святы напоўніць. Уважаная, гэта вялікая таямніца. Гэта вялікая праўда, гэта тое, чаго мы павінны заўсёды прагнуць, бо тады толькі, калі мы спазнаем Святога Духа, калі мы смакуем Святога Духа, мы пазнаем Бога. Адкрываецца для нас Бог, адкрываецца для нас не толькі таямніца Езуса Хрыста, але яснасць маем пра Езуса Хрыста. Мы ведаем Яго, мы слухаем Яго. І вось гэтая таямніца пачуць Езуса Хрыста, верыць Езусу Хрысту адкрываецца ў чалавеку толькі дзякуючы Святому Духу. Поэтому кожны дзень, калі мы распачынаем нашыя малітвы, мы молімся, мы заклікаем Духа Святога над нашай малітвай, бо гэта хвіліна, якая яднае нас з Богам, бо толькі ў Духу Божым мы можам цалкам паяднацца з Богам. Толькі ў Духу Божым мы можам маліцца належным чынам. Калі не ведаеце, чаго прасіць, кажа Христос, прасіце Духа Божага. Бачым, мы часамі ў роспачы не ведаем, чаго прасіць, бо нам выдаецца, што ўсё, што мы з просьбы ўсе, з якімі мы звяртаемся, яны ляцяць у пустату. Прасіце Духа Святога, бо мы не ведаем, не разумеем, што ж нам патрэбна прасіць у Бога. Мы просім Духа Святога, а Дух Святы, калі напоўніць нас усёй сваёй паўнатою, дасць нам моц зразумець, што нам найбольш патрэбна ў гэтым жыцці, і не толькі ў гэтым жыцці, дарагія браты і сёстры. Бачым, Христос таксама, што кажа, што ў Духу Божым я аб'яўлюся, я палюблю Яго і аб'яўлюся Яму. Ён кажа, у адносінах тых, хто будзе захоўваць, любіць мяне, кажа, і хто будзе захоўваць мае запаведзі, якія я яму дам. Толькі ў Духу Святым мы можам зразумець запаведзі Езуса Хрыста, як іх захоўваць, сілу і моц гэтых запаведзяў, таму што вось ласка, якая выплывае з Духа Святога, дае нам зразумець сілу і моц Божых запаведзяў. Іначай мы жывём як у цемры,
Як у тумане жывом, калі мы чуем пра запаведзі, кажуць, чуем звон і не ведаем, скуль ён. Мы жывем як у такім тумане, не ведаем, навошта мы выконваем гэтыя Божыя запаведзі. Ці нам трэба іх выконваць, а Дух Святы дае нам моц, і мы бачым сэнс выканання гэтых Божых. Як бы мы сябе самі не пераконвалі, але калі ласка Духа Святога напоўніць нас, гэтая ласка дае нам магчымасць зразумець усё тое, што кажа Христос, і навошта мы гэта ўсё робім. Поэтому сённяшняя нядзеля з'яўляецца ў пэўным сэнсе гэтага слова нядзеля прадвесніцай вялікіх Божых таямніц. Бо за 2 тыдня мы атрымаем сілу і моц Духа Святога. Это таксама для нас вялікая радасць, дарагія браты і сёстры. Гэта для нас будзе Божы знак. Божы знак, які прыйдзе для нас, які навучыць нас, які вытлумачыць нам усё. Але мы павінны прасіць, мы павінны Бога звяртацца за гэтым знакам. Няхай Пан Бог усемагутны нас благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашую веру ў адзінага Бога, Айца. Да Бога, які выслухоўвае малітвы і спасылае ў нашыя сэрцы Духа Святога Суцяшыцеля, узнясём пакорныя просьбы. Молимся за святий костел, каб оживленный Духом Христа, ён умел у кожную хвилину распознавать и выполнять волю Бога Отца. Тебе просим. Молимся за пасторов костела, каб яны виконували свою миссию у лучности со своими паном и наставником. Тебе просим. Молимся за кіраўнікоў дзяржавы, каб яны належным чынам ацэньвалі ролю касцёла ў выхаванні дзяцей і моладзі. Тебе просим. Молимся за людей, якім не хапае любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці любоў Христа Пана. Тебе просим. Молимся за моладзь, якая ў хуткім часе будзе здаваць экзамены, каб яна сумела падрыхтавацца да іх. Тебе просим. Молимся за нас, собраных каля алтара Пана, каб Божие Слово было для нас крыніцаю моцы і святла ва ўсім нашым жыцці. Тебе просим. Прошу всемогутного Бога
за померлых Марию Дощечка, Александра Чиванчук, за Леонарда Чуйко, всіх померлих сім'ї Чуйко, за Владимира, Леокадію, Федора, Зинаиду, Виктора, Сергея, Василько, Бернарда Часлава, Франца, Павла Юнцевич і всіх померлих сім'ї Василько і Юнцевич. Тебе просим. Просим опеки Матки Найсвятейшей, здоров'я для новонародженого Ніколя, даров Духа Святого для лекарів. Тебе просим. Окунаем у сердце наимилейшего Забавителя, людей несправедливо покрывдженных, несправедливо осудженных, тяжко и невылечально хворых. Тебе просим. Молимся за наших охверодавцев, просячи для их избавления и милосердности Божией. Тебе просим. Усемогутный вечный Боже, выслухай наши молитвы, які до Тебе узносим, и учини, каб мы верно служили Тебе тут на земле и были годные сузирать Твою хвалу в вечности. Праз Христа, Пана нашего. Сядайте. Тобі ахвярую, Пане мой, все мое життя, и теперь я Твой назавсёды, это мое сердце погляди, Ты любовь моя, одиная. Тобі ахвярую, Пане мой, все мое життя, и теперь я Твой назавсёды, это мое сердце погляди, Ты любовь моя, одиная. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутным. Отче Небесный, нехай изнесутся до Тебе наши молитвы и ахвяры, каб очищенные Твоею ласкою. Мы стали годными удельничать у сакраментах Твоей великой любови, праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Усносим до погана. Подякуем Пану Богу нашему. Годна это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і забагавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анёлов разом с усими святыми
спявають Тобі гімн хвали, неспинна, скликаючи. Святий, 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 Пан Бог усімогутний, неба і земля, полная хвали Твоей, Осанна на вышинях, благословленный той, хто приходить у ім'я Пана, Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святый, и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа. Дейсною моцею Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираешь народ свой к ободу сходу солнца и до заходу, складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому у єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос у воскрес, и спаслав на апостолов Духа Святого, раз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтые дары, які мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталися яны телом и кров'ю Сына Твоего нашего Пана, Иисуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо Ён у тую ноч, коли був видадений, узяв хліб і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм вучням, кажучи: «Берите і ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць тело моє, якое за вас буде видано». Христе, Сину Бога живого, змилуйся надо мною. Подобним чином по вечері узяв келих і подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм вучням, кажучи: «Берите і пійте з його усе, бо гэта ёсць келих крові моєї нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для отпущення грехов. Гэта чините на мою память». Это великая таємниця віри. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Його цудовне воскресіння у небовшесті, і чекаючи од другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими его, як ахвяру, якою Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими наперз Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юсофом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михаилом, Рафалом и Гавриэлем, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и всеми святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцовать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі со слугою Твоим папам нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбов этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер и всех, кто власти Твоей дошел з этого свету,
Милостиво прими владарство Твое, де и мы сподяемся быть разом с ними завсёды радоваться Твоей хвале. Раз Христа Пана нашего, праз яко одурваешь свет усялякими добротами. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими, изъявляемся тому, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого. Дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам. У милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и прися збавши нашего Иисуса Христа. Будь Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одари Тебя супокоем и едностью, ки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. Ходи сюда. Супокой с тобою. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим його, досягнути життя вічного. Баларанко Богоші, ягарки береш на себе, грахи світу, змилуйся над нами. Баларанко Богоші, ягарки береш на себе, грахи світу, змилуйся над нами. Маранко Богоші, ягаки береш на себе, грахи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений і покликаний на вечеру ягоною. Пані, я не вартий, ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде здоровлена душа моя. Коли будете любить меня, будете заховывать мои заповеди, каже Пан, я попрошу Отца, и Он даст вам іншого сутешальника, каб з вами был навеки. Аллилуйя. Продивная хвала
Бога, могутність та прийняв, владара, що створив світ, принісивши собі, і остався для всіх нас, такий малий, як густий хліб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скорися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебе, даришь ты все отдай, а цілком нас прийняв, хто нам всього собі дає. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Дякуєм тобі, Боже наш, бо ти єсть добрий. Дякуєм тобі, погоні, алілуя. Дякуєм тобі, Ісус, за твою любов святую. Дякуєм тобі, погоні, алілуя. Дякуєм тобі, Дух Святий, за світло і сутішіння. Дякуєм тобі, погоні, алілуя. Дякуєм тобі, Боже наш, бо ти єсть добрий. Дякуєм
помолимся. Всемогутный, вечный Боже, Ты проз мертвых по устанню Христа, одради у нас до життя вечного, повнош у нас плен пасхального сакраменту, и умацуй хлебом збавления нашие сердце, праз Христа Пана нашего. Святый Архангеле Михалия, сідайте. На працягу мая месяца у нас заўсёды ў касцёле перад вечарняй святой імшой 18:30 набажэнства маёвае. Запрашаю. Ёсць набажэнства маёвае каля крыжоў у тых рэгіёнах, дзе стаяць крыжы, вёсках, каля фігуркі Маткі Божай за возерам о 20-й гадзіне. Каля крыжа па вуліцы Варашылава о 19-й гадзіне. І таксама каля брамы званіцы у нас у цэнтры ёсць, там набажэнства адбываецца. У Акімчыцах каля крыжа, у Ацэдзі каля крыжа помач з чыгункай набажэнства таксама кожны дзень. Запрашаем. 11 мая, панядзелак, святая імша у нас у 9:19. Дзеці з панядзелка, заўтра у нас першая камунія, у дзяцей будзе белы тыдзень. Запрашаем усіх дзетак, асаблівым чынам бацькоў, родных, блізкіх па меры магчымасці прыходзіць на працягу тыдня, у так званы белы тыдзень. Наступная нядзеля у нас 14 мая, чацвер, урачыстасць у небаўшэсці Пана, святая імша ў 9:19, у свержні у 18 гадзін будзе, калі ласка. А 12 у нас Фабіяна успамін Фабіяна. Запрашаю на успамін Фабіяна. І у нас з 18 часоў будзе гонар Фабіяна набажэнства. Запрашаем. Що тут яшчэ? 16 мая у нас успамін святого Андрея Баболі, святара і мученіка. У 9:19 святая імша. Это в суботу. І заканчэнне белага тыдня. Сестра Вольга прапануе ўзгодні час правядзення салодкага стала для дзяцей. 6 чэрвеня будзе арганізавана паездка ў Буцлаў на свята да Маці Божай Буцлаўскай для дзяцей. Там будзе арганізована спецыяльная праграма. Вось, можа, хто так з бацькоў займецца з дапамогай святароў і нашых супрацоўнікаў з арганізацыі гэтай паездкі. У нядзелю у нас будзе гадавіна мінулагодняй першай камуніі. Просім бацькоў паклапаціцца пра споведь дзяцей у суботу, каб у нядзелю яны годна маглі паўдзельнічаць у святой імшы. У суботу можна паспавядацца і зрана, і вечарам перад імшою. І бацькоў, дзецяў гэта заўсёды можна будзе ўчыніць. Так, і набажэнствы, як заўсёды у нас. 15-17 мая у нас у касцёле ў Нясвіжы пройдуць рэкалекцыі цвярозасці. На дошцы аб'яў можна пазнаёміцца з праграмай. 23 мая у касцёле адбудзецца канцэрт арганнай музыкі у 16:00. Запрашаю. Пан Валерый Шмат будзе першым, хто адкрые нас
можем, концерт аргану, мы его постарались арган настроить в меры добра, поэтому запрашаю на этот концерт, ён за ахвяраванне, будзе стаяць скарбоначка, хто сколькі кіне, і мы каб падудзячыліся вось арганісту, які будзе, трэба нешта яму і за дарогу, і за ўсё так пару копеек нейкія заплаціць будзе. Поэтому за тыя ахвяраванні, хто прыходзіць будуць людзі. Так. Там у нас, паважаныя, есть скарбоначка на ремонт нашага мікрааўтобуса, які есть пры парафіі. Скажу шчыра, гэты мікрааўтобус, ён быў дадзены для таго, каб вазіць фігуру святого Міхала Арханёла для перэгрынацыі, але у 95% ён служыць нашай парафіі. Кажуць, ва ўсіх патрэбах. І касцёл будавалі з дапамогай гэтага мікрааўтобуса. Не заўсёды можна было прывезці матэрыялы нейкай машынай, менш і больш, сколькі ўсё жалеза, што вы бачыце, ўсё завезена было ў Ліду гэтым мікрааўтобусам. Каб яго там цынкаваць, каб яно тут стаяла ў касцёле. То есть працы было шмат. Кажу так, бензін, усё, але мы бачым, што машына трэба такі добры ремонт, і ён гэты ремонт даволі каштоўны. Ён і ржа пашла, і ўсё. І ремонт недзе кала 9 тысяч рублёў аж. Это 8 з чым-то, $3000, сколькі там, я не ведаю, і там насчыталі мне столькі. Троху далі мне былі некаторыя арганізацыі нашыя малітоўныя, якія там дзесьці каля троху больш як 1000 рублёў ёсць. І зараз у скарбонку за 2 тыдні мы аж $100 насабіралі, 300 рублёў. Дзякую шчырая за ваши ахвяраванні. Гэта, думаю, будзем такім чынам 2 года ремонтировать аўтобус, як будзем так сабіраць это самае. Поэтому я забіраць не буду з ремонта. Зробіцца, калі то зробіцца, не зробіцца, мушу прадаць, буду яго, ды ўсё не будзе. Не будзе аўтобуса, да, праблема, што ли, значыць, работы будзе трошачкі менш. Поэтому буду ўдзячны, хто, калі дапаможам на гэтую справу, бо гэта сапраўды мікрааўтобус нам патрэбны. Сюды трэба дзе-то пад'ехаць, і міністрантаў падвесці, і там капось запрэзентаваць парафію. Знаете, мы не нанимали ніколі дзе-то там, а наняць аўтобус, гэта, знаете, не заўсёды ўсе заплацяць за гэты аўтобус, ён такі выконвае ролю харытатыўнага сродка, транспартнага сродка. Там чалавек мне яго падараваў тады, падарыў проста гэты аўтобус, каб пусть карыстаўся такім, і, знаете, я не ў стане сам асабіста утрымаць яго. Сапраўды, я не ў стане, я еле-еле сваю машыну утрымваю, поэтому аўтобуса я не ў стане утрымаць. Вось, шчыра дзякую тым, хто стараецца ахвяраваць на гэтую справу. Дзякую вам. У ларку ёсць новы часопіс «Наша вера», купляйце, калі ласка, і запрашаю ўсіх жадаючых, асабліва дзяцей і моладзь, у парафіяльны хор. Рэпетыцыя адбудзецца ў суботу о 18 гадзіне. Зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Стал піший оборотцем, нам шлях збавлення покажи, край наша длиха бережи.
стал піший оборонця, наш шлях збавлення покажи, край наш ад гріха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали сярод братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти. Одари лаской хвали алтара слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Радуйся, не молодая горка, бо той, кому ты есть молоти, с мертвых повстал сходно словом, а ты моли за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя. Тешься и радуйся в небе, за нас молися, Патриарх.